Нумар 25. Сонечны. Мікрараён Клёнкаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Мікрараён Давыдаўка. Прыпынак. Мікрараён Давыдаўка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Рынак Давыдаўскі. Прыпынак. Рынак Давыдаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Прыпынак. Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Палац культуры фестывальны. Прыпынак. Палац культуры фестывальны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Прыпынак. Гомель Абл Аўтатранс. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Адміністрацыя Савецкага раёна. Прыпынак. Адміністрацыя Савецкага раёна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Нумар 25. Сонечны. Мікрараён Клёнкаўскі. Прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Прыпынак. Трэцяя школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Прыпынак. Вуліца Барыкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Інстытут Гомель-праект. Нумар 25. Сонечны. Мікрараён Клёнкаўскі. Прыпынак. Інстытут Гомель-праект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Прыпынак. Прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Цырк. Прыпынак. Цырк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 марта. Прыпынак. Фабрыка 8 марта. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Універмаг Гомель.
Припинок. Універмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Чехова. Припинок. Вулиця Чехова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Мазурова. Номер 25. Сонячний. Мікрорайон Кльонкаўскі. Припинок. Вулиця Мазурова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральная поликлиника. Припинок. Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Галавацкага. Номер 25. Сонячний. Мікрорайон Кльонкаўскі. Припинок. Вулиця Галавацкага. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дружба. Припинок. Дружба. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Лядовы палац. Припинок. Лядовы палац. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Агаренкі. Припинок. Вулиця Агаренкі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Універсам Бранскі. Припинок. Універсам Бранскі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Свіридова. Припинок. Вулиця Свіридова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Макайонка. Припинок. Вулиця Макайонка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Чачевська. Припинок. Вулиця Чачевська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 21 мікрорайон. Припинок. 21 мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон Кльонкаўскі. Концовий. Припинок. Мікрорайон Кльонкаўскі. Концовий. Калі ласка, пакіньце салон тралейбуса.